атрыманне этылену і вывучэнне яго ўласцівасцей. Абсталяванне і рэактывы. Лабараторны штатыў, штатыў для прабірак, прабіркі, корак з газаадводнай трубкай, спіртоўка, запалкі, сумесь этанолу з канцэнтраванай сернай кіслатой, раствор йоду, раствор перманганату калію, цэнтры кіпення. Абавязкова выконвайце правілы бяспечных паводзін, атрыманне этылену і вывучэнне яго ўласцівасцей. Закрываем прабірку коркам з газаадводнай трубкай. Яе канец змяшчаем у хімічны стакан з вадой. Праверым прыбор на герметычнасць. Нагрэем яго рукамі. За кошт награвання і расшырэння паветра з трубкі павінны вылучыцца бурбалачкі паветра. Змяшчаем у прабірку крыху сухога пяску. Дадаем сумесь этанолу і сернай кіслаты аб'ёмам прыкладна 5 см кубічных. Асцярожна пачынаем награванне этанолу з сернай кіслатой з дапамогай спіртоўкі. Канец газаадводнай трубкі спачатку змяшчаем у прабірку з растворам йоду. Потым канец газаадводнай трубкі змяшчаем у прабірку з растворам перманганата калію. Пасля заканчэння эксперыментаў з этыленам дастаем газаадводную трубку з раствора, але не спыняем награванне прыбора. Этылен з'яўляецца гаручым газам, падпалім яго на выхадзе з газаадводнай трубкі. Растлумачце з'явы, якія вы назіралі ў працэсе атрымання этылену. Правядзіце ўраўненне рэакцыі атрымання этылену. Растлумачце з'явы, якія назіраюцца пры прапусканні этылену ў прабіркі з растворамі йоду і перманганату калію. Правядзіце ўраўненне рэакцыі этылену з растворам йоду і растворам перманганату калію. Правядзіце ўраўненне рэакцыі гарэння этылену. Зрабіце вывады.